Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашым добраранку! Як добра быць казачным героем? А гэта чаму? Ну як чаму? Напрыклад, пайшоў да мора, злавіў золотую рыбку і загадаў некалькі жаданняў. І што б ты, Кася, собі загадала? Новыя сукенкі кожны дзень? Ці магчымасць спаць да обеду? Альбо каб урокі самі рабіліся? Жартуеш, Лесик, так? А ты, відаць, загадаў бы, каб дзень налічваў 28 гадзін. А то ж не паспяваеш усе падручнікі чытаць. А ведаеце, што б я загадаў? Што? Я б загадаў, каб жаданні выконваліся бясконца. Так, Алексей, добры план. Аднак гэта ўжо хітрасць. У казках так рабіць нельга, не па правілах. Але так хочацца бясконца жаданні загадваць. А я навогул лічу, што з жаданнямі трэба быць асцярожнымі. Гэта чаму? Таму што людзі часам мараць пра ўсё на свеце, а потым атрымліваюць тое, што жадалі, і не ведаюць, што з гэтым рабіць. І праўда, калі загадаць мільён цукерак, то аднаму іх і не з'есці. Але ж можна загадваць штосьці сапраўды важнае і неабходнае. Напрыклад, каб Кася перастала баяцца павукоў. Гэта жаданне можна і не загадваць. Я ўжо амаль не баюся. І выдатна, Кася, таму што ў свеце ёсць больш жахлівыя істоты. Напрыклад, у морах і акіянах ёсць не толькі залатыя рыбкі, але і такія рыбкі, ад якіх усе уцякаюць ад страха. Ты, Лесик, акул ці піранняў маеш на ўвазе? Не, ёсць іншыя рыбкі, якія сваім выглядам нагадваюць сапраўдных пачвар. Ну і навёў ты, Лесик, жаху. Але ж так цікава, можа мы акуратненька паглядзім на гэтых рыбак. Так і даведаемся пра іх. Можа, яны выглядаюць страшна, а на самой справе добрыя і бяспечныя. Ну, калі вы жадаеце, давайте разам паглядзім, хто там плавае у марскіх глыбінях. А калі будзе вельмі страшна, то заўсёды можна заплюшчыць вочы. Першая наша рыбка – гэта крылатка-зебра. О, штосьці яна зусім не страшная, а нават прыгожая. Праўда, Лесик, чаго тут баяцца? А таго, што кожная яе іголачка ядавітая. Таму гэтая рыбка вельмі небяспечная для чалавека. Зразумелі, ужо больш страшных паказвай. Ну, напрыклад, як вам рыба-вожык альбо фуга? Ой, гэта ўжо больш палохае. Але калі прыгледзецца, то яна смешная. Згодны, Кася, быццам круглабокі кактус у вадзе плавае. А як вам падабаецца рыба-кропля? А што з ёй не так? Чаму яна такая сумная? Няўжо яна сапраўдная? Самае, што ні на ёсць сапраўдная, глыбокаводная рыба. А дзе ж яна жыве? І чаму так выглядае? Ой, зараз раскажу. Існуе яна каля берагоў Аўстраліі і Тасманіі. А вось чаму мае такі выгляд, вучоныя пакуль не зразумелі. Так, цікавая рыба, але ўсё роўна не страшная. Тады наступны марскі жыхар. І гэта рыба-вудзільшчык. Ой, а што ў яе за лямпачка? А я чуў пра гэту рыбу. Яна хаваецца ў пяску, і на паверхні застаецца толькі вуда, якая свеціцца. Так і ёсць. Менавіта на гэта святло да яе і падплываюць іншыя марскія жыхары. А потым? Ну, а потым яна на іх нападае, Кася. І праўда, жудасная рыба. Яшчэ на адну паглядзім, ці хопіць? Давай паглядзім, толькі на самую-самую страшэнную. Тады глядзіце. Гэта рыба-саблезуб. Ой, гэта сапраўды монстр! Нават не верыцца, што ў свеце ёсць такая істота. Затое цікава, як у прыродзе ўсё прыдумана. І самыя дзіўныя стварэнні нам таксама патрэбны. Згодная, але ж лепш бы ў свеце існавалі толькі чарадзейныя рыбкі. Кась, не сумуй. Золотую рыбку я табе не абяцаю. А вось добры і прыемны мультфільм лёгка. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Хлопчыкі, мне тут трапіўся малюнак страказы. Гляджу я на яе, гляджу і думаю,
якая ж яна прыгожая. І цікаве, толькі ўспомніце, як яна лятае. То адзін бок, то раптам у другі, то навогул у іншым накірунку губляецца. Усё так. У прыродзе стракозы лічацца аднымі з самых добрых і шпаркіх лётчыкаў. Так, Лесік, вельмі шпаркія. А якія яшчэ існуюць цікавыя факты пра стракоз? Давайте разам глядзець і даведвацца. Стракозы – гэта сапраўдныя паветраныя акрабаты. Жывуць яны каля вадаёмаў, бо менавіта ў вадзе гадуецца іх патомства. У Беларусі стракозы сустракаюцца амаль усюды. Аднак прасцей за ўсё пабачыць іх можна побач з рэкамі, ручаямі, балотамі ці азёрамі. Існуе шмат відаў стракоз, якія адрозніваюцца па памерах і колерах. Напрыклад, самая вялікая стракоза на нашых прасторах мае размах крылу ад 12 сантиметраў, а даўжыню цела 8 сантиметраў. Сярод самых распаўсюджаных колераў стракоз гэта зялёны, сіні, фіялетавы, жоўты, чырвоны і чорны. Некаторыя з іх могуць быць вельмі яркімі і маляўнічымі. А вось сапраўдны цікавы факт. Стракозы могуць лятаць з хуткасцю да 50 км ў гадзіну, а яшчэ раптоўна змяняць накірунак палёту, што дазваляе ім прытка ўцякаць ад ворагаў і хутка знаходзіць ежу. Такая незвычайная каардынацыя – гэта сапраўдная суперздольнасць стракоз. Нават самыя сучасныя верталёты не могуць пахваліцца такой манеўранасцю. І гэта не ўсё. Стракозы могуць выдаваць гукі для прыцягнення ўвагі. У розных відаў гукі могуць адрознівацца ад простага гулу да складаных мелодый. Ёсць і яшчэ адна цікавая асаблівасць стракоз. Гэта здольнасць да маскіроўкі. Некаторыя віды могуць змяняць колер або форму. Гэта дапамагае ім заставацца ў бяспецы. Дзякуй, сябры, за такое цікавае знаёмства. Галоўнае памятаць, што гэтыя прыгожыя верталёцікі не проста насякомыя, а важныя часткі нашых прыродных прастораў. Менавіта так, Ася. Ну, а я зараз запрашаю нашых тэлегледачоў паглядзець наступную частку мультфільма. Хлопчыкі, не ведаю, як вам, а мне ўжо так хочацца цяпла і лета, каб сонейка грэла кожны дзень і каб не трэба было насіць на сабе столькі адзення. Згодны, Кася. Пакуль усё на сябе апранеш, дык стомішся. А вы ведаеце, што на нашай планеце ёсць месца, дзе летняе цяпло круглы год. І там не проста цёпла, а нават горача. І што гэта за месца? Нам абавязкова трэба там пабываць. Гэта самы спякотны куток на нашай планеце. Знаходзіцца ён у Іране. Гэта пустыня Дэштэлут. Прапаную разам паглядзець і падзівіцца. Дэштэлут – гэта пустыня, дзе зафіксавалі самую высокую тэмпературу паверхні на зямлі. Уявіце, больш за 70 градусаў цяпла. Ой, такую тэмпературу і ўявіць цяжка. Босымі нагамі па пясочку там дакладна не пройдзешся. Пустыня Дэштэлут – адна з самых сухіх і самых гарачых на зямлі. З-за сваёй унікальнасці яна занесена ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Гэта за сваёй высокай тэмпературы? Не, Кася, гэта ж не кніга рэкордаў Гіннеса. Тады яна ўнесена ў асаблівы спіс. За свае неверагодныя пейзажы. А якія ў ёй могуць быць пейзажы, акрамя пяску? А вось тут цікава. У Дэштэлут ёсць незвычайныя створаныя ветрам насыпы з пяску, якія нагадваюць велізарныя замкі. Ой, як прыгожа! І сапраўды неверагодна! Ну і гіганты гэтыя насыпы. Быццам сапраўдны горад. Так. Вышыня гэтых пясчаных замкаў можа дасягаць до 100 метраў. Атрымліваецца, што пустыня – гэта не толькі пясок, а яшчэ і прыродная архітэктура. Менавіта так. Але ў гэтай пустыні ёсць яшчэ адзін цуд. Вялікі і прыгожы аазіс? Не зусім так. У Дэштэлут ёсць сапраўдная рэчка, якая называецца Рудашур. Якая незвычайная назва! Незвычайнае тое, што гэтая рэчка ніколі не перасыхае. Вось гэта сапраўды суд. Не перасохнуць, калі навогул такая спякота. Гэта некая магія! Ніякай магіі.
толькі прырода. Рэчка бярэ пачатак у гарах, далёка за межамі пустынь. Там, дзе халадней і дзе ёсць крыніцы. А ці ёсць у гэтай пусціні што-небудзь жывое? Расліны ці жывёлы? На самой справе там амаль што ніхто не жыве. Ад такой спякоты ўсё плавіцца. Ну, усё. У Дашталот мы не поедем, пакуль не придумаюць кондиционер для пустыняў. Ці бясконца магазин з мороженым? Згодны, сябры. Лепш мы на гэту пустыню здалёк паглядзім. А я ведаю, на што мы можем паглядзець і пры гэтым не пячыся. І гэта мультфільм? І гэта мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і надышоў час развітвацца. Жадаем вам добрага настрою і цікавых прыгод. Ну, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!